Registrazione in bielorusso da parte di Oksana Herman della Scuola di Italiano e le due Don Mamato dell'articolo Papa Francesco e il piccolo Michelangelo. Buon ascolto. Папа Франциск і маленький Мікеланджело. В середу, 23 красавіка, ми з жонкою прибыли у 7 гадзині раніцы на плошчу Святого Петра. Літургія перакладу з працэсіяй, падчас якой кардыналы суправаджалі цела папы Францыска, прамяжоўваючы спевы як ценяў святых на лацінскай мове. Пачалася ў 9 гадзін і скончылася ў 10. Мы размясціліся ў правым пярэднім сектары плошчы Святога Пятра, якая за некалькі гадзін запоўнілася 10 тысячамі людзей. Пасля заканчэння літургіі, улічваючы, што мы знаходзіліся на плошчы з 7 гадзіны раніцы, думалі, зможам хутка ўвайсці ў базіліку. Аднак шлях у базіліку быў цалкам адчэплены, і Ахова сказала нам, што мы не можам прайсці праз тое месца, дзе ўвайшлі, а павінны ісці да супрацьлеглага ўваходу на плошчу і ўстаць у чаргу. Мы рушылі ў дарогу і спыніліся ў чарзе ў пачатку каланады Берніні справа. Сонца было вельмі моцнае, я раскрыў невялікі парасон, які прынёс у заплечніку, каб забяспечыць цень. У 2 метрах ад нас двое маленькіх дзяцей на руках у бацькоў. Я нечакана змясціў іх пад парасон. Разам з імі мы прасоўваліся ў чарзе. Да 11 гадзін мы прасунуліся да базілікі. Перад целам папы Францыска, выстаўленага на ўсеагульны агляд у 13 гадзін. Падчас шляху мы заўважылі, што гэта сям'я несла 2 плакаты з сумеснымі фотаздымкамі з папай Францыскам. Так яны распавядалі іх гісторыю. Эдвін Бедриньяна Зегара і Марцела Парьона Барчена, перуанская пара, якая гадамі жыве ў Італіі. 29 сакавіка 2023 года у трэцяга сына Мікеланджела, якому было ўсяго 5 дзён, пасля выпадковага падзення адбыўся пералом чэрапа, і ён быў неадкладна шпіталізіраваны ў паліклініку Джамелі. Як толькі ён прыбыў, лекары паведамілі сям'ю, у дзіцяці пералом чэрапа і згустак крыві. У гэтых умовах ён не адразу аперуецца, даводзіцца чакаць развіцця клінічнай карціны. Сітуацыя відавочна была вельмі крытычнай. Праз 2 дні медсёстры папярэдзілі мам, якія прысутнічалі ў дзіцячым аддзяленні паліклінікі, што папа Францыск шпіталізіраваны ў тыя дні ў Джамелі, ён спусціцца ў аддзяленне, каб наведаць дзяцей. Марцэла, даведаўшы пра гэта, сказала: «Што мне рабіць? Я ўжо шмат гадоў не ступаю ў царкву». Але свякроў падхапіла яе: «Гэта цуд. Пагавары з папай Францыскам і папытай яго памаліцца за вашага сына». Марцэла была апошняй маці ў чарзе ў аддзяленні, і калі падышоў папа Францыск, яны пачалі размаўляць па-іспанску, і ён спытаў яе, што здарылася і як яе сын. Затым ён спытаў: «Вы хрысцілі яго?» Яна адказала: «Не, яму ўсяго 7 дзён, мы яшчэ не хрысцілі яго». «Табе бы было прыемна, калі б я хрысціў твайго сына зараз?» «Для мяне гэта было б гонар», — амаль недаверліва адказала яна. Папа Францыск папрасіў таз з вадой, благаславіў яе і хрысціў дзіця. Як яго завуць? Мікеланджело. Мігель-Анджело. Мікель-Анджело. Пасля гэтага ён папрасіў ручку і аркуш паперы, на якім ён засведчыў тое, што адбылося хрышчэнне, каб паднясці яго пастарыяльнаму святару, каб той унёс малога ў рэз хрышчэннем. Такім чынам Марцэла захапляецца распаведам. Я адышла ад царквы і больш не ўваходзіла ў яе, але гэта
Сустрэча з папай Францыскам змяніла маё жыццё. За гэтыя 2 гады мы ездзілі да яго ў Санта-Марту. І кожны раз, калі я тэлефанавала ў Санта-Марту, ён ператэлефаноўваў мне. Папа Францыск стаў часткай нашай сям'і. Ён даваў парады, як добры дзядуля маім 2 дзецям-падлеткам. І цяпер наша сям'я была раславёная 4-й дачкой. У аповедзі Марцэла распавядае нам пра свой зварот. Яна настолькі захоплена гэтай сустрэчай, якая змяніла яе жыццё і вярнула ў рух свой шлях веры, што не звяртае ўвагі на іншы цуд пасля звароту. Менавіта ў відэа, у якім я бяру яе інтэрв'ю, зробленым разам са студэнтамі нашай школы італьянскай мовы для замежнікаў, задаю ёй пытанне: што здарылася пасля хрышчэння? Яна адказвае: праз 2 дні лекары выпісалі нас, сказалі, што мы можам вярнуцца дадому, таму што небяспека мінула, пералом аднавіўся, згустак уварбаваўся, і з дзіцем усё ў парадку. Спраўды, гэта сведчанне нагадвае менавіта тое, што Ісус просіць у Евангеліях. Кожны раз, калі Ён дзейнічае для лячэння або іншага цуду, твая вера выратавала цябе. Эпізод сярод іншых. Пасля лячэння 10 пракажоных расказана ў Евангеліі ад Лукі 17, 11 і 12. Толькі адзін вяртаецца, каб падзякаваць. Увага Ісуса моцная. Усе 10 былі аздараўлены. Але толькі ты зразумееш, што тваё жыццё змяніла дзякуючы сустрэчы са мной. Таму толькі ты адкрыўся веры і выратаванню. Іншы эпізод. Гэта вылячэнне паралітыка, пра якое распавядае сярод панелю святых дзвярэй базілікі святога Петра. Ісус знаходзіцца ў доме Сымона Пятра ў Капернауме. Прапаведвае, як апісвае рытмы свайго дня ў 2 раздзеле свайго Евангелія евангеліст Марк. Натоўп настолькі вялікі, што яны не мог ступіць нагою ў дом. Таму група сяброў спрабуе ўзлезці на дах дома, адкрыць яго, вынесці яго на руках на дах і апусціць перад Ісусам ложак, на якім ляжыць іх сябар-паралітык. Ісус уражаны праяўленай верай. Мы не ведаем, ці быў у яго паралітык, але ў яго, напэўна, былі яго сябры, і кажа: «Даруюцца табе грахі». Толькі ў эпілогу гэтага эпізоду, каб адказаць тым, хто быў абураны яго словамі. Ён здзяйсняе цуд аздараўлення. Якое ж велізарнае вывучэнне гэтай падзеі. Ісус, жадаючы зрабіць гэтаму чалавеку падарунак, вырашае даць яму найвялікшы дар. Гэта не як многія могуць чакаць фізічнае вылячэнне, але гэта Божая мілата, якая ідзе за прабачэнне грахоў. Ісус пастаянна перамыкае ўвагу са знака, няхай гэта будзе вылячэнне, вызваленне, цуд, на дар веры, які унікальны, вызначае якасць новага жыцця. Прызнанне гэта новае жыццё спароджанай у веры сустрэчы з асобай настаўніка Назарэта. Гэта тое, пра што сведчыць Марцэла, магчыма, не усведамляючы гэтага, распавядаючы пра сустрэчу сваёй сям'і і маленькага Мікеланджэла з тым сведкам Евангелія, якім быў папа Францыск, які назаўжды змяніў іх жыццё.